Я думаю, что каждый из нас, коли прошелся по залах гэтых музея, коли яшчэ бліжэй познаёміўся з Янкам Купалам, з яго жыццём, адчуў сябе сапраўдным беларусам. Постаць нашага песняра яднае усіх нас, дзе б вы ні жылі, у Беларусі ці па-за яе межамі. Мы вельмі рады сёння вітаць вас ад імя Саюза пісьменнікаў Беларусі. Мне вельмі прыемна, што ў гэтай зале ёсць і удзельнікі таго міжнароднага круглага стола, які праходзіць 2 верасня ў Полацку пад назвай «Дыпламатыя слова». Падчас той сустрэчы на тым круглым стале сабраліся прадстаўнікі 13 краін свету. І нам было вельмі прыемна, што да нас у Беларусі едуць, да нас кінуцца пісьменнікі, нашы госці з розных краін. Гэта гаворыць пра тое, што Беларусь наша сяброўская. Наш часопіс «Полымя» шмат увагі надае сувязям паміж народамі, и наша рубрика «Голосы свету» представляет такую широкую географию. У нас подаются переклады с русской, украинской, сербской, словацкой, китайской, английской, французской, немецкой и многих-многих других мов. Я гляжу у пустые вачницы темры. Не боюсь, прысуд мне давно вядомы. Разрывается небо холодного зеора, проклиная мою одвечную стому, как пролиться миллионами душ водяжных, месяцовым святлом на шляхи стагоддзяў, колькі трысненняў думак, імкліва важных, мне трымаць давядзецца ізноў да аброце, колькі выпіць крыві у каханых, мілых, колькі смерцяў мінуць, колькі раз адрадзіцца, колькі страціць сябе і знайсці колькі сілы, каб ізноў на калядныя зоркі маліцца. Не баюся пытацца, шукаць, углубляцца, бо бруяць вясной маіх дзён крыніцы. Покуль тахкае сэрца шалёным танцы, покуль цемра не гляне мае вачніцы. Я прочитаю один верш, який так и называется «Вязанка». Вязанка, само спевая слово, у зените жауранком звенить, речкой, что продеться одно слово, як моего народу песня нить. Тут речка вязанкой залеться, звязывая з минувшиной собой, и трапечут жауранками сердце, у яких спрадвечная любовь до своей земельки шматпакутной, что Купалу добрый щодрый дар дала. Вязанка на карте коробка, тут нам величною зоркой узышла. Вязанка жалейкой усё ровно, грая слово счастьем и журбой. Вязанка тривалой нитью кровной белорусы звязаны с тобой. А мы старые белорусы, вот такие, як і старіші, які потиху працюють, створюють культуру. У нас от початку для дітей наших, які вивчають білоруську мову, від садка, від школ, початкових школ, які ще на Ганівщині, Пєрщині, після два ліцеї, і які вивчають так само Білостоку, які створюють і это потиху робимо, это просто не говорим грустно. Хотя думаю, что подтримка Беларуси моцной и культурной, и белорусской, им потребна нам. Я прочитаю один верш, вот я дару книжки для детей, это подарунки с малюнками Касі Сенкевич, Катерины Сенкевич, молодой поэтессы. Она створила иллюстрации для этой книги. Она не могла еще не принять, потому что ее оборону диплому, она мастачка. Sztochoty nasza organizacja pod kierownictwem starszej profesora Jana Czykwy nam wydaje paru tomikę i wielbi tak samo na wysokim uzrowni sztochotnik Terlakiwy. Był ja udzielnikiem pierwsza zjezdu, pierwszego festiwalu, prawda,
mastactwa Białorusa w światu w XI zachodzie. Pomiędzy tym pierwszym i trzecim wydał ja dziękujący Białowieży i finansowej da pomocy Białoruska Kulturna Centra w Warszawie, 2 zborniki, gdzie poszli w oczy zielonej duszy i papierek i szkatułka światła. I jeszcze trzeci od końca pokażę tak samo Bierak Nadziei. W ogóle się zbornik wydał. Nad skrzyżowaniem ojczynnych dróg zielonej duszy krylom oczyniają nieba poezji. Wiesnowują rań, siniawy niebios, strumieniца szczodra słoneczny deszcz. Pod białymi krylami chmar naradzająca pierwsze niesmierodniki wierszy. Słowy najprycharzejsze mowy, cichie jak son, gulkie jak cerkowny dzwon. Natchniony malitwą siał boj w ulicach ziemnej i niebiesnej u wachoczu u czarownym palonie. Noczu zarapad, malanki kreslać dla dlaczego na niebaczne je czują i odczuwają. Живу у империи Хараства, в монастыре Святла, на 8-м континенте света. Все мои рядки я тоже привез верши на белорусской мове. И они об одном, об моей боли, об моем суме, что наша мова не звучит, як треба звучать у родной земли. А вот за Белоруссию, у России, на Алтае, наша мова звучит на всяких святах. День города Барнаула, День России на Березовой Катуни, День еднания белорусы из России, День еднания народов России. И мы там читаем на белорусской мове. Я вам только один вершик зачитаю, коротенький, всего 3 слова. Не, ніколи не збруджує усни, не цураюся родної землі. І завжди застанусь білорусом, шахи мої тепкалі не лягли. Не засоромлюсь родної мови. Мені іна білогушна здається, ще з дитинства звенівши слови, слых мой матчаной мові імкнеться. По мові я білорус, по крові, что в моих жилах тече, по моей родной земле Беларусь, и по могилам пропротков еще.